вечер, сябры. Ведаеце, я такую цікавую кніжку читаю. Вось, пра з'явы прыроды і пра касмічнае падарожжа. Мне яе Данік даў пачытаць. Вось Топа зараз прыйдзе, і мы з ім разам для вас яе пачытаем услых. Па чарзе. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Янка. Добрый вечер, Топочка. Сядай побач. Будем с тобой цікавую книжку деткам читать. Во. Читать? О, не хочу. Гэты занятак мне больш не падабаецца. Таму і рабіць я гэтага не буду. О, як так? А вось так. І як же ты збіраешся вучыцца, калі не будешь читать? А я і вучыцца больш не збіраюся. О, ніколі. Ніколі. І на заняткі больш не пойдзеш? Не пойду, все, что можно ведать, я уже ведаю. О, усё. Ой, як цікава. А ти упевнена? Абсолютно. Ну, калі ти усё ведаєш, значиться і на любые питання зможеш адказати. Змогу. Ну і добре. Тады я табе зараз некалькі пытанняў задам. А ты адказвай, калі лічыш сябе такім усё знайкам. Давай. Мы з деткамі з задавальненнем твои адказы паслухаем. Добре. Я згодны. Я такі разумны, што ніякай праверкі не баюся. Ну, трымайся. Пачнем з самага простага пытання. Адкажы, калі ласка, прафесор Топа, чаму ідзе дождж? Дождь? Дык гэта ж сапраўды зусім проста. Дождь гэта з'ява прыроды, у яе ёсць навуковае тлумачэнне, нават не вельмі складанае. Але я яго дакладна не памятаю. Ды і навошта яно мне? Можна і так адказаць. У мяне на гэта пытанне ёсць некалькі адказаў. Ну, вот некалькі? Некалькі. Ну, давай агучвай усе варыянты. Па-першае, дождь ідзе таму, што на двары дажджлівае надвор'е. Ну, Топа, вось гэта адказ. А што скажаш? Няправільны? Правільны? Правильно? Ну, добра. Ты гавары, што ў цябе некалькі варыянтаў. Які яшчэ адказ ёсць? А гэты табе не падабаецца? Не. Слухай, другі. Дождь ідзе для таго, каб усе ўбачылі вясёлку. Варыянт? Ну, Топа, ты хитрун. Просто профессор хитрых наук. Гэта чаго ты так пра мяне кажаш? Я на твоё пытанне адказаў? Адказаў. Калі не падабаюцца гэтыя варыянты, магу прапанаваць яшчэ адзін. Дождь ідзе, каб паліваць расліны, каб усё лепей квітнела і падрастала. Ой, ну, Топа. Што? І гэты варыянт табе не падыходзіць? Ай, Яна, ты вельмі капрызная. Нічога табе не падабаецца. Давай лепш. Наступнае пытанне. Ну, добра. Адкажы нам, калі ласка, чаму сонейка ўдзень свеціць, а ўначы не? Дык гэта ж прасцей простага. Я без усялякай навукі, як разумнік, табе адкажу. Таму што сонейка ўдзень гуляе разам з намі. Сонейка? У што яно гуляе? Ды ў розныя дзіцячыя гульні. Яно сонечных зайчанят пускае, з усімі ў даганялкі гуляе, падарожнічае, па небе. І што далей адбываецца? Што? А ўвечары яно стамляецца і разам з намі кладзецца адпачываць, каб з раніцы зноў падняцца і гуляць. Ой, Топочка, які ж ты фантазёр. Ой, ну пры чым тут фантазіі? Я даю цудоўныя адказы. Сапраўды цудоўныя. Але ж яны, як гэта правільна сказаць... А не ведаеш, як сказаць, і не гавары. Я вось на любыя пытанні адказы магу даць. Хочаш яшчэ праверыць? Не, правяраць больш не хачу. І гэта вельмі добра, што ты ўмееш фантазіраваць. Думаю, і дзеткам мае адказы спадабаліся. Так, сябры? Ой, спадабаліся, вядома. Але вымушана цябе, Топачка, расчараваць. Яны не навуковыя, а на адной фантазіі ты далёка не ўедзеш. А гэтыя
яшчэ чаму? А таму, вось ты, напрыклад, захочаш стаць касманаўтам. Ху, я і хачу ім стаць. Вось, заўтра з раніцы рэчы свае збяру і адпраўлюся на касмадром. Мяне возьмуць у каманду. Я палячу на месяц. Ці яшчэ далей. Але пры дапамозе фантазіі можа падняцца да зорак толькі намаляваная ракета. Ну, а чаму гэта? Таму што касманаўтыка – гэта складаныя падлікі. Вось ты, напрыклад, зможаш адказаць, колькі спатрэбіцца паліва, каб ракета даляцела хаця б да месяца? Ну, думаю, шмат. Вельмі дакладны адказ. А колькі павінна важыць ракета, каб рухавікі змаглі падняць яе ў паветра і пераадолець зямное прыцягненне? Ой, яшчэ і прыцягненне. Так. Прыдумаў. За мяне ўсё гэта будзе ведаць мой экіпаж, а я буду камандзірам касмічнага карабля. А навошта экіпажу камандзір, які нічога не ведае? Камандзір, наадварот, ведае больш за ўсіх і прымае складаныя рашэнні. Ой, Яначка, а адкуль ты пра касмічныя палёты так многа ведаеш? Шчыра кажучы, Топачка, я таксама хачу паляцець у космас. Ты со сваімі сукенкамі, пацеркамі і бранзалетикамі? А пры чым тут пацеркі і бранзалетики? Я, між іншым, многа чытаю. І на гэтую тэму, і на іншай. Вось нават у Даніка кнігу пра космас пачытаць папрасіла. І табе разам са мной чытаць прапаноўвала. Ой, ты памятаю я. І ад вучобы не адмаўляюся. Калі хочаш ведаць, мяне, калі я вывучуся, хутчэй за цябе возьмець у каманду касмічнага карабля. Значыцца, думаеш, без вучобы нічога не атрымаецца? Дакладна не атрымаецца. Вось хочаш запытацца ў нашых, гледачоў? Сябры, вы таксама лічыце, што вучыцца неабходна? Ну, добра. Пераўпэўнілі. Заўтра з раніцы, як заўсёды, адпраўлюся на заняткі, а потым кніжку разам пачытаем. Добра, Яначка? Ой, добра, малайчына ты, Топа, што ўсё зразумеў. Але акрамя заняткаў абавязкова трэба і адпачываць, так? Вядома, так. Тады давайце разам з дзеткамі зараз мульцік паглядзім. Ой, ну што, Топа, будзем з гледачамі развітвацца? Так, заўтра ж на заняткі рана падымацца, таму час ісці адпачываць. Ой, хуценька тварыкі мыем, зубкі чысцім, бацькоў пацалуем і ў ложачкі бяжым. Дабранач, сябры! І цікавых вам сноў! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вача